9 мільёнаў. Цяпер столькі людзей гавораць на мове, на якой 100 гадоў таму амаль ніхто не размаўляў. 2000годдзі гэтая мова выкарыстоўвалася толькі як сімвал і не ўжывалася ў побытавай камунікацыі. Але знайшліся вар'яты, якія захацелі адрадзіць мёртвую мову. І цяпер на ёй гавораць мільёны. Хтосьці ўжо здагадаўся, што гэтая мова іўрыт. І сёння я хачу не проста расказаць пра паспяховыя прыклады адраджэння мовы, але і падумаць, як гэты досвед можна прыкласці да нашай беларускай сітуацыі. Шалом, эфшер лэхэм? Шо? Ну, лэхэм. Хлеб, дайце, калі ласка. Што? Што гэта за мова? Элезар, зноў ты за сваім іўрытам. Добра, што ты вывучыў Тору, але ў нас тут звычайная крама, так што гавары па-людску. Не, іўрыт будзе жыць. Вось убачыце, вы ўсе на ім яшчэ загаворыце. Добра, нават табе хлеб, толькі ідзі ўжо. Дзіўны ён, вядома. Але можа ў гэтым нешта ёсць? Ой, не, ніхто ніколі не будзе размаўляць на іўрыце. Цікава, што адным з галоўных адраджэнцаў іўрыту стаў фактычна наш зямляк Эліезар бен Єгуда. Ураджэнец мястэчка Лужкі, цяпер гэта аграгарадок у Віцебскай вобласці. Бацькі вельмі хацелі, каб Эліезар стаў равінам, таму з маленства з 3 гадоў ён старанна вывучаў Тору і іўрыт. Трэба адзначыць, што іўрыт як гутарковая мова выйшаў з ужытку яшчэ ў 2 стагоддзі нашай эры, але застаўся мовай рэлігійных тэкстаў і абрадаў. Таму людзям, якія былі павязаныя з рэлігіяй, трэба было добра валодаць гэтай мовай. Хлопец вельмі добра вучыўся і ў выніку змог паступіць у Сарбонскі універсітэт у Парыжы. Там ён вывучаў медыцыну і разам з тым працягваў удасканальваць габрэйскую мову і граматыку. Там жа ён пазнаёміўся з сіянізмам. Сіянізм — гэта, калі што, палітычны рух за адраджэнне габрэйскага народу і вяртанне яго на гістарычную радзіму ў Ізраіль. Гэта быў час уздыму нацыяналісцкіх рухаў і цікаўнасці да нацыянальных моў. Бен Єгуда натхніўся гэтым усім патрыятызмам і захацеў адрадзіць мёртвы іўрыт. У адзін момант 13 кастрычніка 1881 году ён проста пачаў размаўляць з сябрамі на іўрыце. І гэты дзень лічыцца першым выпадкам размовы на сучасным іўрыце. Да, вот этот вот белорусский язык — это очень важно. Да, прикиньте, что когда-нибудь белорусы все заговорят по-белорусски. Будет вот эта вот белорусизация, возрождение национальное. Да, вот эти вот новые братья Луцкевичи появятся, Янка Купала и Кубколос современные. Будет круто, да. Слухайте, а што нам ужо сёння перашкаджае пачаць размаўляць па-беларуску? Ну, слушай, это все не так просто. Должны сформироваться определенные исторические условия. Ну, якія умовы? Просто бярем і пачынаем гаварыць па-беларуску, і ўсё. А што, так можна было? Пазней, у гэтым жа 81 годзе, Эліезар пераязджае ў Іерусалім. Там ён сваёй жонкай дамаўляецца размаўляць у сям'і толькі на іўрыце, каб стварыць натуральнае асяроддзе для дзяцей, каб яны засвойвалі мову. І такім чынам іх сын стаў першым ізраільцянінам, для якога іўрыт быў роднай мовай. Бен Єгуда спрабаваў пераконваць і іншыя сем'і пераходзіць на іўрыт. Праўда, гэтая справа развівалася павольна. Праз 10 гадоў пасля яго эміграцыі у Іерусаліме было толькі 4 такія сям'і, а праз 20 гадоў каля 10. Але, нягледзячы ні на што, ён паступова знаходзіў паплечнікаў і працягваў працаваць на распаўсюд іўрыту. Выдаваў газеты, кнігі, складаў слоўнік, прыдумляў новыя словы для сучасных рэалій, займаўся адукацыяй і выкладаў у школах. Дзякуючы гэтым намаганням паступова вырасла першае пакаленне, для якіх іўрыт стаў роднай мовай. А таксама праз пару дзесяцігоддзяў у Палестыне амаль усе габрэі добра чыталі і валодалі іўрытам. Пасля зацвярджэння брытанскага мандату на Палестыну Бен Єгуда быў адным з тых, хто пераканаў брытанскія ўлады зрабіць іўрыт адной з 3 афіцыйных моў. Далей габрэі працягвалі засяляць Палестыну, усё актыўней пераходзілі на іўрыт, потым стварылася дзяржава Ізраіль, і вось цяпер ужо больш за 9
9 мільёнаў людзей размаўляюць на гэтай мове. Для чаго я расказваў усё гэта? Для разумення таго, што нават адзін чалавек можа змяніць многае. Галоўнае мець прынцыпы і не баяцца іх прыводзіць у жыццё. Нават калі ўвесь свет не спрыяе тваім ідэям. Слухай, ды ніхто не будзе размаўляць на гэтай мове. Ну чаму адразу ніхто не будзе? Мы зараз створым школкі, размоўныя гурткі. Ну паглядзі, ўсё вакол па-расейску. Гэта просто немагчыма. Пару дзесяцігоддзяў упорнай працы можна змяніць свет вакол. Ты же зусім адзін. Ну, хутчыць нереальна. Я раблю тое, што ў маіх сілах, а там ужо будь-што будзе. Слухай, мяне натхняе твая ўпартасць, але нічога, што Python — гэта мова праграмавання. Яна не вельмі пасуе для штодзённай камунікацыі. Можа тады C++? Прывяду яшчэ пару прыкладаў паспяховага адраджэння мовы. Вы ведалі штосьці пра мову баскаў? Баскі — гэта горны народ на поўначы сучаснай Іспаніі. Тысячагоддзямі яны перажывалі заваёвы чужымі народамі. Увесь гэты час яны супраціўляліся, паўставалі супраць заваёўнікаў, патрабавалі аўтаноміі і захоўвалі сваю культуру. Так працягвалася да 20-га стагоддзя, калі да палітычных праблем дадаліся яшчэ і дэмаграфічныя. Праз індустрыялізацыю на зямлі баскаў сталі масава пераязджаць людзі з цэнтральнай Іспаніі. У выніку змены этнічнага складу гарадоў баскская мова стала ўспрымацца як сялянская і перастала быць прывабнай для новых пакаленняў. Дарэчы, цікава, што мова баскаў адзіная ў Еўропе, якая не належыць ні да індаеўрапейскіх моў, ні да нейкіх іншых сем'яў моў. Яна лічыцца ізаляванай. Вучоныя так і не знайшлі ніякіх сувязяў з іншымі мовамі. За часамі дыктатара Франка ціск на мову толькі ўзмацніўся. Акрамя справаводства, мова забаранялася і ў адукацыі, а адкрытыя размовы на вуліцах выклікалі падазрэнні ў недабранадзейнасці грамадзян. Так, вісесі морон. Опа, што за словечкі непанятныя? Баскскі сепаратіст, напэўна. Ну, трымай тады штраф. Ой, трасца, ўжо трэці штраф за дзень. Вы разумееце, што гэта не баскская? Я швед увогуле, прыехаў тут адпачыць, адкуль мне ведаць баскскую. Такая палітыка выклікала толькі супраціў баскаў, які часам даходзіў да гвалту. Улады былі вымушаныя аслабіць ціск, былі легалізаваныя баскскія школы і пачалі распаўсюджвацца культурніцкія ініцыятывы. Пазней, ужо ў дэмакратычнай Іспаніі рух за адраджэнне працягваў набіраць сваю сілу. Удалося дамагчыся змен у мясцовай сістэме адукацыі, што паступова прыносіць свой плён. Цяпер больш за палову студэнтаў у мясцовых універсітэтах атрымоўвае адукацыю на мове баскаў. У школах гэты працэнт яшчэ большы. Каля 30% жыхароў карыстаецца баскскай мовай стала, а 50% час ад часу. Ці вось яшчэ адзін цікавы прыклад. Цяпер цяжка ў гэта паверыць, але напрыканцы 18-га стагоддзя ў чэшскіх гарадах амаль усе гаварылі па-нямецку, ніхто не ведаў мясцовай мовы. Нямецкая цалкам заняла культурную прастору. На ёй размаўлялі арыстакраты, пісаліся кнігі і навуковыя працы. Таксама германізмы вельмі шчыльна праніклі ў чэшскую мову, а яна сама была зведзена да статусу вясковай гаворкі. І зноў жа, мова адраджалася жменькай энтузіастаў, якія стваралі слоўнікі, збіралі з разнастайных дыялектаў літаратурны стандарт, ачышчалі мову ад германізмаў і прыдумлялі новыя тэрміны для сучасных паняткаў. Таксама чэхі вельмі эфектыўна займаліся адукацыяй і культурніцкімі ініцыятывамі. Паступова за стагоддзя чэшскай мовай авалодалі ўсе слаі грамадства, і яна набыла афіцыйны статус. Цяпер, як вы ведаеце, па-чэшску гавораць мільёны чэхаў, і ёй нічога не пагражае. Дык што ж рабіць нам, калі мы хочам адрадзіць нашу беларускую мову? Першае, памятайма, што нават з аднаго чалавека можа пачацца вялікі рух, і не трэба недаацэньваць уласныя здольнасці і таленты. Кожную мову можна добра вывучыць за некалькі месяцаў. Нават калі вы проста пяройдзеце на беларускую ў побытавай камунікацыі, вы станеце крыніцай натхнення для сотняў людзей. Другое, нам патрэбныя месцы сілы, бяспечныя асяродкі,
асяродкі, дзе кожны беларускамоўны зможа сябе камфортна адчуваць. Гэтыя месцы могуць быць фізічнымі, як сям'я, сяброўская суполка, нейкі суседскі кааператыў, ці віртуальнымі, як, напрыклад, наш чат Патрыёна на пачатку было слова. Далучайцеся. Трэцяе. Займаемся адукацыяй. Нават калі самі не можам арганізаваць школу ці беларускі клас, кожнаму даступна самаадукацыя і выхаванне сваіх дзяцей. Чацвёртае. Развіваемся ў медыа і соцсетках. Кожны цяпер можа стварыць уласны блог і расказваць там пра што заўгодна па-беларуску. Калі ласка, не саромцеся гэта рабіць. Пятае. Падтрымка беларускай мовы на афіцыйным узроўні. Ужо цяпер беларуская адна з двух дзяржаўных моў, але закон не заўсёды выконваецца належным чынам. Таму варта нагадваць пра свае моўныя правы і легальнымі спосабамі спрыяць беларусізацыі. Ад нас залежыць усё, няма нічога немагчымага. Ужо цяпер тысячы беларусаў працуюць над праектамі, якія спрыяюць нашаму адраджэнню, пішуць кнігі, перакладаюць тэксты, ставяць спектаклі, займаюцца беларусізацыяй усяго вакол. І гэты працэс не спыніць, да яго можна толькі далучыцца. І добра, што ў гэтым руху сёння стане на аднаго чалавека больш, бо канкрэтна ты, я ўпэўнены, пасля прагляду гэтага відэа натхніўся на нейкае актыўнае дзеянне, якое паспрыяе беларускай справе. Не забывай паставіць падабайку і напісаць каментар. А з вамі быў Ілля Сіўцоў і на пачатку было слова. Бывайце. Асобная падзяка сябрам на Патрыёне: Івану Бахціну, Вячы, Уладзіславу Лапко, Марыі, Cat No. 3, Данілу Вашкевічу, Валерію Чадовічу, Галантарэі і Ганне Марыі. Каб патрапіць у наступнае відэа, станавіся спонсарам канала.